Вас вітає інформаційна служба телеканала МКТБ. У ефірі новини «Час мясцову», студія Леся Ушакова. І сьогодні у випуску. Мінская область – лидер по жыллёвым будаўніцтве. Больш за 2000 шматдзетных сем'яў атрымаюць жыллё ў 2019 годзе. Профсоюз абараняюць інтарэсы працоўных. Справаздачна-выбарная канферэнцыя адбылася на базе Маладзечынскага унітарнага прадпрыемства «Камунальнік». Малышы на старт. Напярэдадні новага навучальнага года «Камсамольская праўда» ў Беларусі правяла сямейнае свята для бацькоў і немаўлят. Больш за 2000 шматдзетных сем'яў у Мінскай вобласці атрымаюць жыллё ў 2019 годзе. Мінская вобласць – лідар па жыллёвым будаўніцтве. 28% ад усяго ўзводзімага жылля ў краіне прыпадае на цэнтральны рэгіён, паведамляе прэс-служба Мінскага аблвыканкама. Толькі ў першым паўгоддзі ўведзена ў эксплуатацыю больш за 530 тысяч квадратных метраў жылля. Кожны пяты дом для грамадзян, якія маюць патрэбу ў паляпшэнні жыллёвых умоў з выкарыстаннем дзяржпадтрымкі. З 2015 года новаселле адзначылі больш за 1800 шматдзетных сем'яў в обласці. У гэтым годзе дах над галавой атрымаюць не менш за 2100 сем'яў дадзенай катэгорыі. Пастаўлена задача за 2019-2020 гады забяспечыць жыллём шматдзетных у такім аб'ёме, каб далей яны стаялі на чарзе ўсяго год. Зыходзячы з гэтага быў сфармаваны план вобласці, тлумачаць спецыялісты Мінскага абласнога выканаўчага камітэта. Будаўнічая галіна Міншчыны вытрымлівае формулу сярэдняй зарплаты роўная кошту 1 метра квадратнага з дзяржпадтрымкай. Так, сярэдняя цана 1 квадратнага метра жылля за студзень-снежань мінулага года склала 1054 рублі, а квадрат з дзяржпадтрымкай 923 рублі. У студзені-чэрвені гэтага года метр з падтрымкай дзяржавы каштаваў 835 рублёў. У Мінскай вобласці зарэгістравана больш за 2500 юрыдычных асоб, якія ажыццяўляюць такі від эканамічнай дзейнасці, як будаўніцтва. Усяго ў будаўнічым комплексе Мінскай вобласці працуе больш за 21 тысячу чалавек. Пры гэтым прадпрыемствы захоўваюць станоўчую дынаміку па ўзроўні аб'ёму падрадных работ, выкананых уласнымі сіламі. З улікам заданняў урада станоўчы тэмп забяспечаны і па экспарту будаўнічых, архітэктурных і інжынерных паслуг. Беларусь адзначыла дзень будаўніка. 11 жніўня прафесійнае свята для 150 тысяч чалавек. Менавіта столькі беларусаў працуе ў будаўнічай сферы. Сапраўдны будаўнік – гэта прызванне. Шматтысячны атрад беларусаў залатымі рукамі якасна рэалізуе маштабныя праекты не толькі ў рэгіёнах нашай краіны, але і за яе межамі. Яны ўзводзяць жыллё і сацыяльна значныя аб'екты, будуюць прамысловыя прадпрыемствы, масты і дарогі. А яшчэ акультурваюць аблічча гарадоў і вёсак, вяртаючы да жыцця архітэктурныя пабудовы і помнікі гісторыі. У Маладзечнай будаўнічыя работы вядуцца без супынку. У прыярытэце ўзвядзення жылых шматкватэрных дамоў. Профсоюз абараняюць інтарэсы працоўных. Справаздачна-выбарчая канферэнцыя адбылася на базе Маладзечынскага унітарнага прадпрыемства «Камунальнік». На ёй прысутнічалі прадстаўнікі рэспубліканскага і абласнога камітэта прафсаюзаў. Аб пытаннях, якія былі разгледжаны падчас пасяджэння, у наступным матэрыяле. Зараз на прадпрыемстве «Камунальнік» працуе 1178 чалавек. З іх 1159 члены прафсаюза, а гэта 98% работнікаў. Забяспечыць годныя умовы працы для такой колькасці людзей задача няпростая, але рэальная. І працуе над ёй не толькі кіраўніцтва «Камунальніка», але і старшыня прафсаюзнай арганізацыі. На справаздачна-выбарчай канферэнцыі прысутныя пазнаёміліся з дзейнасцю прафсаюза мясцовай прамысловасці і камунальна-бытавых прадпрыемстваў, былі агучаны важныя пытанні розных накірункаў і разгледжаны проблемные моменты. Мы должны услышать чаяние людей, мы должны услышать их, так сказать, пожелания. Ну и, конечно, рассказать им, чем занимается Минское областное объединение профсоюзов, чем занимается федерация. Если говорит, это недавно подписан трудовой кодекс, где более 40, так сказать, изменений и дополнений внесено, более чем в 30 статей трудового кодекса именно Федерации профсоюзов Беларуси. Это все выносилось из наших предприятий, организаций нашими профсоюзными комитетами. Это не надуманные какие-нибудь изменения, а именно те, которые продиктованы жизнью, те, которые продиктованы временем. Время не стоит на месте. Дзякуючы дзейнасці старшыні прафсаюзнай арганізацыі на прадпрыемстве з'явіліся грамадскія інспектары па ахове працы. Усе беларусы з'яўляюцца спажыўцамі жыллёва-камунальнай гаспадаркі, таму і падзеям у гэтай сферы надаецца асаблівая ўвага. Узаемадзеянне з маладымі спецыялістамі і ветэранамі працы, шматдзетнымі сем'ямі і звычайнымі супрацоўнікамі. Ад таго, хто ўзначальвае працу первічнай прафсаюзнай арганізацыі, залежыць мікраклімат у калектыве і яго згуртаванасць. Старшыня – пасада адказная. Абарона сацыяльных гарантый і паляпшэнне
працоўных умоў. Такая мэта сапраўднага прафсаюзнага лідара. Председатель первичной организации выступает определенным буфером между коллективом и нанимателем. То есть наниматель, конечно же, он будет свои интересы лоббировать, а председатель первичной профсоюзной организации должен донести до руководителя организации интересы трудового коллектива и найти вот этот общий компромисс и отстоять права трудящихся с нанимателем. Поэтому считаю, что работа председателя первичной профсоюзной организации, наверное, самая сложная. Здесь должен быть и авторитет, и уважение членов трудового коллектива, чтобы они могли прийти и довериться этому человеку. Я работаю в этой должности с 3 марта 2017 года. Вы знаете, работа у меня очень интересная. Ну, прежде всего, конечно, как председатель первичной профсоюзной организации, цель моей работы – это сохранение правовых гарантий членов профсоюза. Для этого мы работаем с нашими членами профсоюза, проводим встречи. На справаздачна-выбарчай канферэнцыі работа прафсаюзнага камітэта ацэнена як годная, а лідар первічнай прафсаюзнай арганізацыі Наталья Колеснікова за сваю працу атрымала адзнаку «выдатна» і аднагалосна была абрана на новы тэрмін. Варта адзначыць, што справаздачна-выбарчая кампанія Федэрацыі прафсаюзаў зараз адбываецца па ўсёй краіне. Алеся Ушакова, Алексей Андрыеўскі, МКТБ. Пераходы для пешаходаў. З пачатку года на тэрыторыі Беларусі павялічылася колькасць наездаў на пешаходаў, учыненых менавіта на пешаходных пераходах. Дзяржаўтаінспекцыя горада Маладзечна нагадвае, што прыпынак і стаянка транспартных сродкаў забараняюцца на пешаходных пераходах і бліжэй 15 метраў ад іх у абодва бакі. Пры разглядзе дарожна-транспартных здарэнняў вялікая колькасць наездаў здзейснена менавіта па прычыне адсутнасці трохвугольнікаў бачнасці ў зоне пешаходных пераходаў за блізкай стаянкі аўтамабіляў. Інспектары праводзяць рэйдавыя мерапрыемствы по выявлению и исполнению правил порушения дорожного руху недисциплинованными водителями. Гарыць дом по улице Замковой. Такое поведомление поступило 11 жніўня пасля 2 ночи Маладзечанскі райотдел по надзвычайных ситуациях. Як высветлілася, у службу выратавання паведаміў аб пажары кіроўца таксі, што праязджаў міма. Калі першае падраздзяленне прыбылі на месца выкліку, аказалася, што гарыць гаспадарчая пабудова. Агонь знішчыў дах і пашкодзіў сцены па ўсёй плошчы. Пацярпелых няма, прычына пажару высвятляецца. Разглядваемая версія ўзнікнення пажару – неасцярожнае абыходжанне з агнём. МНС папярэджвае, прычынай многіх надзвычайных сітуацый з'яўляецца безадказнасць чалавека і невыкананне правілаў пажарнай бяспекі. Варта памятаць, за бяспеку прыходзіцца плаціць, а за яе адсутнасць двойчы. У выпадку пажару і іншых надзвычайных сітуацый неадкладна тэлефануйце па нумару 101 або 112. Малышы на старт. Напярэдадні новага навучальнага года газета «Камсамольская праўда» ў Беларусі правяла вялікае сямейнае свята для бацькоў і немаўлят. Падрабязнасці ў рэпартажы нашага карэспандэнта. У лядовым палацы горада Маладзечна ў мінулыя выхадныя разгарнуўся стыхійны дзіцячы сад яслі. Здавалася, што спартыўная зала на першым паверсе не зможа ўмясціць усіх жадаючых. А нагода самая прыемная – спартыўнае свята для ўсёй сям'і. І зусім не важна, што каманда з юным удзельнікам дэбютант ці ўжо вопытны удзельнік падобных турніраў. Мы первый раз участвуем. В том году мы были еще маленькие совсем. Нашли в интернете объявление и решили попробовать. Мы пришли с маленькой, со старшей доченькой. Интересно, что-то новое. Наша мама в интернете нашла объявление о том, что вот тут будет такой конкурс «Ползунки и бегунки». Мы решили поучаствовать. Ну и тут хороший приз. Это велосипед. Буду болеть я, конечно, за своего брата. Прэлюдыяй турніру стала выступленне Марыі Ермаковай, якая ў жніўні прыме ўдзел у нацыянальным адборы на конкурс песні «Дзіцячае Еўрабачанне 2019» з кампазіцыяй «Ветра». Яркае выступленне юнай артысткі гледачы сустрэлі і праводзілі дружнымі апладысментамі, а сама Марыя адзначыла, што ёй вельмі прыемна спяваць перад такой публікай. Мне кажется, для детей и для их родителей это большой праздник, такой конкурс. Мне очень интересно на это все посмотреть. Конечно, настроение очень праздничное и очень отличное просто. Самае яркае дзейства свята – спаборніцтвы для малышоў. Усё як на дарослых турнірах. 2 ўзроставыя катэгорыі, каманда суддзяў з секундамерамі і пратаколамі, балельшчыкі, члены сям'і, хто змог прыйсці. Ад 6 месяцаў да года забегі для паўзункоў, ад года да 2 турнір бегуноў. Першыя трэнеры і самыя актыўныя памочнікі – таты і мамы. Для стымулу юных спартсменаў у ход пайшлі мабільныя тэлефоны, шакаладкі ў яркай фальзе, паветраныя шарыкі. Усім удзельнікам без выключэння першыя ў жыцці
афіцыйныя дыпломы і прызы. Каму за волю да перамогі, каму за сумленна пройдзеную дыстанцыю. Все очень понравилось, конечно. Просто немножко расстроились, расплакались. Наверное, побаивается покуда громкого звука. Вот. Поэтому мы впервые участвуем в таком соревновании. Нам главное не победа, а участие. Спаборніцтвы малышоў самыя вясёлыя і непрадказальныя. Хтосьці разгубіўся на старце, іншым больш спадабалася пазіраваць на камеру, а некаторыя праявілі сапраўдны чэмпіёнскі характар і без перапынку прапаўзлі і прабеглі дарожку 6,5 метраў. Для балельшчыкаў арганізатары таксама прыдумалі вясёлыя конкурсы і розыгрышы. Город Молодечно нам оказал такой теплый прием в прошлом году, что мы не могли не приехать. Такие замечательные участники, родители, которые до начала соревнований уже ожидали вместе с малышами. Мы с удовольствием собрались сегодня, чтобы посоревноваться, вручить подарки и повеселиться вместе с нашими замечательными детьми. 120 малышоў выйшлі на старт у лядовым палацы. Акрамя пазітыўных эмоцый, гран-пры ў кожнай групе для чэмпіёнаў, веласіпеды ад прэзідэнцкага спартыўнага клуба. Алла Маркелова, Іван Бялкоў, МКТВ. І ў завяршэнні, пачынаючы сённяшняга дня, астролагі абяцаюць нам зорны дождж. Пік метэорнага потоку прыйдзецца на 13-14 жніўня. За одну хвіліну чакаецца каля 100 метэораў. Штогод у жніўні арбіта каметы Персейды набліжаецца да зямлі, і мы можам на свае вочы назіраць зорапад. У народзе кажуць, загадай жаданне, калі зорка падае, і яно споўніцца. Назірайце і загадвайце. А вось якое надвор'е абяцаюць сіноптыкі і ці схаваюць аблокі зорнае неба, даведайцеся адразу пасля кароткай рэкламы. Да сустрэчы!